Вось, каб пазбегнуць парушэнняў, падпільнай увагі інспектараў дае апынуліся матацыклісты. За манеўрамі байкераў на дарозе будуць назіраць дадатковыя патрулі дарожнай міліцыі. Праверыць і тэхнічны стан матацыклаў, а таксама наяўнасць неабходных сродкаў бяспекі. За адсутнасць шлему і ў вадзіцеля матацыкла, і ў яго пасажыра штраф ад 23 рублёў. Працягнецца акцыя да канца тыдня. Мы будем проводить рейдовые мероприятия. Сотрудники дорожно-патрульной службы будут проверять агрегаты, состояние технического осмотра, каким образом произведен этот мотоцикл, чтобы исключить кустарным способом, как когда-то практиковали некоторые люди, собирать из запчастей мотоцикла, потому что это уже, в первую очередь, небезопасно. На жаль, у сталіцы сёлета ўжо былі зафіксаваны першыя ДТЗ з удзелам байкераў, у тым ліку адзін з матацыклістаў загінуў.